Добрае надвор'е і спрыяльны настрой, што яшчэ патрэбна для ўдзелу ў масавым спаборніцтве па бегу. А вось для перамогі ў ім патрэбна выдатная фізічная падрыхтоўка, такая як у пераможцы першага дзіцячага забега на дыстанцыі 100 метраў. За плечыма у 7гадовага Даніла ўжо 3 гады гульні ў футбол. Я очень рад, что победил. А вось у гэтага маленькага пенчука, які фінішыраваў другім, яшчэ і генетычная схільнасць да спорту. У 5гадовага Дзеніса бацька майстар спорту па лёгкай атлетыцы. Он у нас очень любит бегать. Очень-очень. 100-метроўка для дашкалят і 400 метраў для тых, каму ад 7 до 11. Дзіцячыя забеги арганізатары прымеркавалі спецыяльна да Дня аховы дзяцей. Мы проводим такое впервые массовое мероприятие, легкоатлетический забег, совместно с сообществом Run for Fun. В городе Пинске съехалось 437 участников зарегистрированных, но желающих принять забеги на добровольной основе гораздо больше. И сегодня вот мы сделаем такой праздник. Будут несколько забегов для детей, для взрослых. Геаграфія першага забега над Пінай не толькі Беларусь. Аматары спартыўнага турызму прыехалі нават з Москвы, Санкт-Петербурга и Донецка. У любителей бега есть такое понятие, как поставить географическую точку. Вот Пинск, он достаточно красивый город, и многие вот сюда едут, чтобы посмотреть. Нету повода это посетить место, и вот, а тут появился повод. Спалучыць прыемнае з карысным атрымалася і ў брастаўчаніна Сергея Свіціша. Сам ён родом з Драгічына, бегом займаецца 12 гадоў. Дистанция такие очень приятная. Ездить немного, поработать, включиться, немного выключиться, отдохнуть немного. Спасибо конкурентам, которые помогли развить достаточную скорость для того, чтобы занять первое место. Акрамя 4 кіламетраў была яшчэ 10-кіламетровая дыстанцыя. Пролягала над цэнтральнай гарадской плошчы па пешаходнай вуліцы і набярэжнай. Таксама ўсіх удзельнікаў спартыўнага свята чакала забаўляльная праграма і падарункі ад спонсараў мерапрыемства. Тацяна Будгусаім, Валентин Бойко, Александр Дзяшенко, тэлерадыёкампанія «Брэст».